З ажинамі, клубніцамі і бананамі. Вось таким салодкім ласункам здзіўляе жыхароў абласнога цэнтра Максим Мілыч. Малады чалавек па адукацыі эканаміст, але доўгі час не мог знайсці работу. Ідэю для свайго бізнесу прапанавала будучая жонка. Она посоветовала мне открыть сладкую вату. Я сначала сказал, что за ерунда, как всегда твои бредовые идеи. Но когда она мне показала в реальности, как делают в Корее, что эта вата может быть не просто белой, которую мы привыкли видеть, а может быть цветной с разными вкусами. Это может быть там банановая, клубничная вата. Она может быть разных форм, в форме цветков, медведей и так далее. Ну, я решил попробовать. Малады чалавек звярнуўся ў цэнтр занятасці, дзе яму і дапамаглі распрацаваць бізнес-план. Субсідыю атрымаў у лютым. За гэтыя сродкі набыў усё неабходнае абсталяванне і інгрэдыенты. А вось месцам, дзе ствараў ідэальны рэцэпт пачастункаў, стала ўласная кухня. Усе намаганні сталі паспяховымі. Недахопу ў кліентах, асабліва маленькіх, у маладога чалавека няма. Ёсць і планы на развіццё справы. В итоге я хотел бы доработать аппарат, чтобы я на нем мог делать цветы из сахарной ваты, мог делать фигурки типа зайцев, медведей из сахарной ваты. И на следующее лето я подсмотрел эту идею снова же у корейцев, они делают и мороженое с сахарной ваты. Адправіцца асабістае плаванне вырашыла і Алена Бусень. 2 гады жанчына працавала цырульнікам і вырашыла паглыбіць свае веды ў абранай спецыяльнасці. У якасці спецыялізацыі выбрала эстэтычную трихологию. Был какой-то изначальный свой капитал, и подсказали, что можно у нас в центре занятости получить субсидию. Субсидия была направлена на самое необходимое, это на непосредственно трихоскоп, камера 100-кратного увеличения, на оборудование, аппаратуру, на самом деле оно помогло, потому что бывает определенный бюджет, который мы расцениваем, иногда этого не хватает, и именно государственные средства нам помогают. Агульная сума дзяржпатрымкі з пачатку года склала звыш 270 тысяч рублёў. Сярод самых папулярных накірункаў – будаўнічыя аздабляльныя работы, цырульныя паслугі і салоны прыгажосці, гандаль. Сума дзяржпатрымкі для жыхароў буйных гарадоў складае 11 бюджэтаў пражытачнага мінімуму. Малых населеных пунктаў і раёнаў з напружанай сітуацыяй на рынку працы і сельскай мясцовасці – 15. Если говорить, кому же выданы субсидии, конечно же, жителям всех регионов нашей области, города и села. Жителям малых городов и сельских населенных пунктов выделено 45 субсидий. Если говорить в приоритете деятельности, 93 человека получили субсидию для организации предпринимательской деятельности, 6 человек для организации ремесленной деятельности и 1 для организации услуг в сфере агроэкотуризма. Для того, каб атрымаць субсидию, беспрацоўным патрэбна прадставіць ва ўпраўленне па працы, занятасці і сацыяльнай абароне свой бізнес-план. Калі не хапае ведаў на напісанне плану, можна прайсці спецыяльныя навучальныя курсы. Евгения Мороз, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».